Вы слушаете христианское радиовещание. Предлагаем вам передачи, подготовленные в студиях Трансмирового радио. Мой сябра, Божие ягнятка, Табе даверліва даю нябеснай мілаты зярнятка. Пасеі яго ў душу сваю, каб узышло, закаласіла, бо толькі ў Божай праўдзе сіла. Добрый дзень, мае паважаныя маленькія сябры, хлопчыкі і дзяўчаткі. Зноў у эфіры дзіцячая хрысціянская радыёперадача «Зярнятка». І разам з вамі яе вядучая спадарыня Наталля. Мае паважаныя маленькія сябры, як вы ўжо зразумелі, наша сённяшняя перадача адбудзецца на беларускай мове. Края.
Ва ўсе часы у розных кутках планеты людзі захапляліся меладычнымі спевамі салаўёў, жаваранкаў, шчыглоў і канарэек. У іх гонар складаюць легенды і казкі, пішуць паэмы. Аднак існуе неверагодна яркая і таленавітая пявучая птушка, якую несправядліва абыходзяць сваёй увагай. І гэта, мае маленькія сябры, звычайная зелянушка. Гэта мініяцюрная, памерам з вераб'я, прадстаўніца сямейства в'юрковых, цалкам адпавядае сваёй назве. Самцы зелянушак маюць насычанае зялёна-жоўтае апярэнне з аліўкавым адлівам. А вось самкі не такія прывабныя. У іх афарбоўцы пераважаюць шэрыя і зеленаватыя адценні. Жыве зелянушка на тэрыторыі Еўропы, Азіі і поўначы Афрыкі. Селіцца яна звычайна у лясных масівах, дзе ёсць хвойныя дрэвы. Таксама яе можна сустрэць у скверах, парках, гаях, садах і нават у спальных раёнах буйных гарадоў. Гэтыя птушкі невялічкі харчуюцца збожжам, насеннем альбо ягадамі. Таксама часам палююць на насякомых. Зелянушкі валодаюць унікальнымі вакальнымі здольнасцямі. Дзякуючы выдатнаму слыху, яны запамінаюць розныя гукі, а пазней узнаўляюць іх, ператвараючы ў пяшчотны спеў, які ласкае наш слых. Песні зелянушак нагадваюць звонкія трэлі. Іх можна пачуць вясной і летам. Самцы спяваюць для таго, каб прыцягнуць увагу прадстаўніц супрацьлеглага полу і абазначыць сваю тэрыторыю. Песня доўжыцца каля 20 хвілін, але пры гэтым кожныя 30 секунд мяняюцца мелодыя і рытм спеву. Зелянушак, мае паважаныя маленькія сябры, можна сустрэць у розных абласцях Беларусі. У халодную пару года некаторыя з іх адлятаюць на зімоўку ў афрыканскія краіны, але многія застаюцца тут, побач з намі, на радзіме, у наседжаных гнёздах. Пералётныя птушкі вяртаюцца звычайна ў красавіку. Зелянушкі дружалюбныя. Яны мірна суседнічаюць і з вераб'ямі, і з зяблікамі, і са шчыгламі, і з сініцамі. Часам сумесна здабываюць яны корм і дзеляцца ім. Зелянушкі, хлопчыкі і дзяўчаткі, будуюць свае гнёзды сярод хвойных дрэў або галін кустарнікаў. Па сваёй форме жытло гэтых птушак нагадвае нам глыбокую чашу. Самка адкладвае туды ад 4 да 6 яек, потым выседжвае іх каля 2 тыдняў. Выкормліваннем патомства бацькі займаюцца разам. Дасягнуўшы 3-тыднёвага ўзросту, птушаняты, зелянушкі, пакідаюць сваё гняздо. Мае паважаныя сябры, прыгледзьцеся уважліва. Можа, побач з вамі таксама ёсць такая птушка зялёнага колеру, зусім невялічкая, але прыемна спявае. Горам я очи поднимаю, откуда помощь для меня? Поможет Бог, мне точно знаю, в Его руках моя
не даст поколебаться, Господь не дремлет и не спит, и на пути земном опасном мою Он душу сохранит. Я на Тебя уповаю, Тебя, Господь, я люблю, святые руки доверяю жизнь свою. Когда Твои вижу очи, когда со мной мой Иисус, я ничего ни днем, ни ночью не боюсь. Он сохранит мое вхождение и выхождение мое. Спешу укрыться я под сенью Бога моего. Я на Тебя уповаю, Тебя, Господь, я люблю, святые руки доверяю жизнь свою. Когда со мной мой Иисус, я ничего ни днем, ни ночью не боюсь. Я ничего ни днем, ни ночью не боюсь. Наша перадача скончана, і я нагадваю вам, хлопчики і дзяўчаткі, наш адрес для ваших водгукаў. Перадача «Зернятка», пачтовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брест 20, Беларусь. Да пабачэння, сябры, да новых сустрэч!